Вітаю ўсіх, хто далучыўся. Выбачце, крыху запазніўся. Таму што тут тэхнічныя пытанні трэба было вырашыць. Таму, калі там хто прысутнічае, напішыце, ці ўсё добра з гукам і відэа. Я бачу, гука няма. Бачу, чую. Чую, няма гука. Зараз пашаманім. Павінен быць. Прыйдзецца папросту дадаць гук, таму што чамусьці не хоча ён па замоўчанню гук даваць. Ось так павінен з'явіцца гук. Зараз я яго крыху адладжу, тут дадам гэтыя фільтры, таму што щось звычайны не хацеў працаваць. Зараз літаральна некалькі секундаў. Так, ну, здаецца, ось так. Так, здаецца, все, мае быць добра. Ну-ка. Зараз дойдзе трансляцыя, я сам пачую сабе і скажу, добра ці не добра. Таму што толькі паныкс пакуль што у нас ёсць у трансляцыі. Адпішыце, казка паныкс, як добра чутна. Бо я сябе прынамсі не чую. Так, ну, калі чутна, тады добра. У мяне, як бы, праграма паказвае, што норм, але щосьці ў этой я не чую. Мабыць, я там щосьці падчас далучэння другога экрану щосьці там накасячыў, таму няма ў мяне гуку на другі экран. Так, ну, чутна і добра. Вітаю ўсіх яшчэ раз. Зараз, мабыць, чат крыху больш, калі зрабіць, ці стане ён сам па сабе больш. Сам па сабе ён больш не стае. Ну ладно, потым там падрэдактую. Так, ну, рады вас усіх бачыць гэтым летнім ужо вечарам, першым, дарэчы, другое число, другім летнім вечарам. Ось, досыць шмат на тыдні было усялякіх навінаў, і амаль што ўсе яны, там, за некаторымі выключэннямі, якія не патрапілі ў спіс назвы, усе яны былі станоўчыя. Ну, не для ўсіх, канешне. Зараз я тут з камерай крыху. О, так, лепш. Усе яны былі станоўчыя і добрыя. Таму, напэўна, все будзе адносна радасна на гэтым эфіры. Ну, пачнем, як звычайна, з навінаў замежных. Ну, і большасць з іх яны будуць, в прынцыпе, замежнымі. У першую чаргу гэта што адбылося? Гэта адбылося паседжанне судовае, але не тое судовае, дзе суддзі, а тое судовае, дзе прысяжныя. У Амерыцы ёсць такая штука, гэта суд прысяжных. І там па справе Трампа, што ён там парушаў пэўныя законы у свой час, калі там абіраўся прэзідэнтам. І тое, што ён у гэты час парушаў законы, прысяжныя вырашылі, што ён гэтыя законы парушаў. Што гэта азначае? Гэта не азначае, што Трамп уже 100% будзе зараз сидзець. Таму што суд прысяжных гэта ўсё, канешне, добра, але гэта не ёсць падставай
для таго, каб лічыць Трампа вінаватым у той ці іншай справе. Але гэта ёсць падставы дзеля таго, каб іншыя судовыя інстанцыі гэтую справу пачалі разглядаць. І улічваючы, што некаторыя людзі, скажем так, вырашылі, што ён ўсё ж такі вінаваты, ёсць пэўная верагоднасць таго, што і іншыя людзі, якія гэтым самым зарабляюць сабе на жыццё, таксама прызнаюць яго вінаватым. Ёсць толькі адзіны такі, калі можна гэта назваць, падводны камень. Гэта тое, што яму могуць дазволіць балатавацца, напрыклад. Ён балатуецца у прэзідэнты, абярэцца ў прэзідэнты і выйграе прэзідэнцкія выбары. І калі ён выйграе прэзідэнцкія выбары, ён атрымае недатыкальнасць прэзідэнцкую, і таму ён не зможа быць асуджаны за вось гэта. За тое, што вось ён парушаў там законы, там, здаецца, яму там інкрымінуюць утручанне ў выбары, у выбарчы працэс, і там штосьці там яшчэ нейкія там падмены і гэтак далей. Вось пан Ікс лічыць, што хутчэй за ўсё Трамп сядзе, і гэта ўсё рэйтынг яму падпсуе, але невядома, як працуе, бо ёсць верагоднасць, што наадварот. Тым самым ён прыгарне да сябе ўвагу і пачнуць пра яго больш казаць, і ён пачне набіраць гэтыя самыя рэйтынгі. Тут невядома, як працуе, бо все мы памятаем гэты фільм расійскі «Бумер», там, дзе гэтыя крымінальныя, скажем так, асобы, якія парушалі закон, але з іх зрабілі там галоўных персанажаў, і яны там выклікаюць пэўныя спачуванні да сябе. Не выключна, што і адносна Трампа можа адбыцца такая ж самая гісторыя, улічваючы, што там у ягонай кампаніі гэтай перадвыбарчай працуюць таксама недурныя людзі. Але пакуль што мы бачым толькі заявы пра тое, што вся гэтая судовая справа і з судом прысяжных у тым ліку, яе называюць палітычным пераследам. Хаця, калі любы палітык што-небудзь зробіць, уласна парушыць той ці іншы закон, папросту назаві любую справу палітычным пераследам, і ўсё. Вітаю Наталю Палішук таксама ў чаце. Па сутнасці, гэтым займаецца так званая апазіцыя ва ўкраіне, бо калі штосьці прымаецца пэўны закон ці пра штосьці кажацца, што ім незручна, яны адразу называюць гэта палітычным пераследам, парушэннем якіх-небудзь правоў і адсутнасцю дэмакратыі. Калі там хто-небудзь кажа, што там ОПЗЖшнік Бойка мусіць заваліць сваё ебала і быць вынесены з рады ўперад нагамі, апазіцыя кажа, што гэта абмежаванне, гэта не дэмакратыя, гэта аўтарытарызм, і ўвогуле нельга так рабіць. Кожны, скажем так, круціць гэтыя законы так, як яму зручна. І датычна таго, што адбываецца ў Спалучаных Штатах, сам Трамп, прынамсі, потому як ён выглядае, як ён размаўляе, як ён адказвае на пытанні, не выглядае такім ужо пераконлівым і такім ужо, скажем так, упэўненым у сабе чалавекам. Бо калі вось гэта зазяла такое, хай і невялічкае вакенца магчымасцяў, што Трамп ўсё ж такі прысядзе, а калі ён не абярэцца прэзідэнтам, ён хутчэй за ўсё прысядзе, бо не будзе ніякага сэнсу яго трымаць на волі, улічваючы, што ён там штосьці парушыў. Выглядае ён не вельмі добра. І ось як сёння напісаў Тимур Філоненко на сваім тэлеграм-канале, што нават пайшоў выпраўдоўвацца на свой нелюбімы Fox News. Для украінцаў патлумачу, што гэта тое ж самае, што Зеленскі пайшоў бы на 5-й канал казаць пра тое, што контрнаступ не праваліўся.
каб вы разумелі папросту, як гэта выглядае ў вачах амерыканцаў. Ось, таму што там будзе адбывацца, невядома, але будзе суд, будуць выбары, і зараз папросту цікава выбарчая камісія, ці з'яўляецца вось гэты вось вырак, які, скажем так, вынесла камісія гэтых прысяжных, ці з'яўляецца ён падставай, каб не дапусціць Трампа да выбару. І вось гэта цікава, бо я не вельмі там дасведчы у пляне гэтых самых законаў амерыканскіх, асабіста выбарчых. Там увогуле іхняя выбарчая сістэма дзеля мяне цёмны лес. Але цікава папросту ці дазволіць. І калі дазволіць, там ужо крыху па-іншаму. Ну і бліжэйшым часам там якія-небудзь рэйтынгі, я перакананы, будуць апублікаваныя, што-небудзь там напішуць і гэтак далей. Паглядзім, якім чынам вось гэты вырак паўплывае сама на тое, ці пачнуць збольшвацца рэйтынгі Трампа з-за таго, што папросту ён там будзе на слыху, скажем так, або пачнуць зменшвацца, таму што не вельмі амерыканцы любяць, калі іх на хую верціць, умоўна кажучы. Паглядзім. Так, давайте перад тым, як пераходзіць да новай навіны, паглядзім, што тут чатик от неяк зашмат напісалі. Так, взагалі-то Бойка мав би в турмі сидіти. Шмат хто мав би сидіти у турмі, але, як сказав Арахамія, а хто тоді буде голосувати? Бо, як я зрозумів, принаймні той, як виправдовував Арахамія присутність усіляких гэтых былых АПЗЖшників у Раді і у списах этой самой, як там яна, Слуга народу, партии, что попросту, калі страціць ось гэтых людей, попросту перастане Слуга народу быць монабольшасцю і па сутнасці прымаць пэўныя законы, скажем так, якія зручныя ўладзе, скажем так, будзе немагчыма, таму што папросту не будзе каму галасаваць. То бишь, ну, як бы зменшаецца колькасць Слугі народу, і у адсоткавым выяўленні атрымліваецца, што яны ўжо не будуць 50 плюс адсоткаў мець у парламенце. Прынамсі, ён так выпраўдоўваў тое, што дэпутаты а-ля Бойка ўсё яшчэ маюць гэтыя дэпутацкія мандаты. Так, у нас багата хто павінен сидіць, але чамусь не сидіць. Ну, так, то не толькі ў Сполученых Штатах і в Україні, в Беларусі таксама ёсць такія справы. Ёсць нават тыя, хто сидіць, але сидіць не па тых артыкулах, я бы так сказаў, па якіх мае сидіць. Так, це я, Андрій, таваріства, знову в зборі. Гэта Варшавскі ТЦК. Вітаю і вас, до речі, на ефірі у себе. Ну, П'ятий канал – це не самий гірший канал. Там раніше від багатьох каналів немало йшло класних патріотичних передач. Я про те, що П'ятий канал належить, не належить до, скажімо так, зе-пропаганди, як її тут називають в Україні. Так, ну ми так ніколи не очистимося, треба на вольовому всіх пересадити і все. Ну, так, я міркую, що так в принципі, та й адбудеться рано чи поздно. Або, ну, навіть коли не посадять, так, ну, умовно кажучи, есть адепти карасізму, можна так сказати, які можуть так тонко, а мабуть і не тонко, з допомогою додаткових приладів, патлумачить, що, якби, ну, певним людям у певному місці, умовно кажучи, не вельмі-то і ради. Ось, з допомогою зеленки частей робили раней, але зеленка уже, так скажем, буде для адептів карасізму не вельмі ефективна справа, тому є інші, більш, як кажуть, вагомі во всіх сенсах гэтага слова аргументы. Тому по всялякому може скластися лёсы гэтых самых былых ОПЗЖшников. Ось другой, ну, я кажу, зеленка уже не актуальна, ёсць, як я кажу, у прамым і пераносным сэнсе больш вагомыя.
скажем так, інструменты і рычагі ўздзеяння на гэтых самых людзей. Як вы відносіць да закрыцця справы Майдану? Так, я чытаў, што яе папросту закрылі з-за таго, што тэрмін, як ён называецца, там, выскачыла з галавы. У Беларусі, напрыклад, на крымінальныя справы няма тэрміну даўніны, тэрмін даўніны само всплыло, калі пачаў пра гэта распавядаць. Не мае тэрміну даўніны на крымінальныя справы. Прынамсі, наколькі я ведаю, няма такого. У краіне, аказваецца, ёсць тэрмін даўніны на крымінальныя справы. Прайшло 10 гадоў, і тэрмін даўніны гэты выйшаў. Ці, мабыць, гэта тэрмін з моманту там высоўвання ўласна абвінавачвання, і там 10 год гэтую справу вели і ніяк не давялі, і таму праз 10 год яе закрылі, а не папросту там тэрмін даўніны самога гэтага учынку ўжо не актуальны. Я не ведаю насамрэч, але добрага ў гэтым нічога я не бачу. Як не бачу нічога добрага ў тым, што некаторыя палітыкі выхваляліся тым, што яны там ўсё даследуюць, яны ўсё зробяць, і кажуць пра тое, як яны там узброівалі краіну, але чамусьці толькі у гісторыі засталося пра тое, што ваенныя, там больш за 15 тысячаў ваенных сядзяць, нават па гэты час, напэўна, яшчэ сядзяць па турмах, склады неяк дзіўным чынам выбухалі, а людзі адказныя за парушэнне крымінальнага кодексу Украіны падчас Майдану не былі адпаведна пакараны. Таму ў гэтым нічога станоўчага, скажем так, я не бачу. Чаму гэта так адбылося, гэта ўжо іншае пытанне. Бо, скажем так, як я вось так, калі павярхоўна меркаваць, папросту магу сказаць, што у гэтых людзей, якія вялі гэтыя справы, бо гэта звычайна пракуратура, пэўныя пракуроры маюць гэта весці і кіраваць, скажем так, працэсам абвінавачвання, проста не маюць яек у любым выглядзе гэтага слова, і папросту, бо можна было пасадзіць і калі што, там выпусціць потым, калі там штосьці не даказана, бо калі абвінавачаны сядзіць, больш неяк ён больш зацікаўлены ў тым, каб гэта ўсё як мага хутчэй скончылася. І тут як бы пасадзілі, а потым нават не з-за таго, што няма даказальнай базы, а проста тэрміны нейкія выйшлі і ўсё. Бо, звычайна, канечне, прасцей сядзець за забойства 10 гадоў, чым там 15, напрыклад, ці 25, колькі там мае быць па заканадаўстве, ці там колькі мае быць за парушэнне тых артыкулаў, якія парушалі вось гэтыя самыя беркутаўцы на Майдане. І тыя, хто аддаваў загады. Бо, як бы 10 гадоў і там 25, напрыклад. Ёсць жа ж розніца, прычым такая істотная. Ты там, умоўна кажаш, у 25 гадоў сядзеш на 10 гадоў, ці ты ў 25 гадоў сядзеш на 25. І адно, калі ты выйдзеш у 35 і, літаральна, там так, згубіў 10 гадоў. А калі ты выйдзеш у 50, калі ты ўжо там пенсіянер, які праз некалькі гадоў ўжо там рассыпацца пачне на малекулы, гэта ўжо зусім іншая сітуацыя. Таму я не вельмі там валодаю заканадаўствам, уласна, украінскім, каб казаць, там, што там не так працуе, але з таго, што, уласна, прынамсі, бачна тое, што абвінавачвальныя органы, а гэта, я так і разумею, пракуратура, не выканала сваю працу. То бишь пракуратура, следчыя, там, пракуроры не былі зацікаўленыя у тым, каб гэтая справа была даведзеная да канца. І таму, як кажуць, маємо, що маємо. Так, в Україні немає терміну давнини тільки на справи, пов'язані з держзрадою. Ось і отказ, по сутності. Цей закон треба прибрати, а така ж сама ситуація
з Гангадзе. Ну так, забойство Гангадзе. Яно там у адным спісе значыцца з парушэннямі крымінальнага кодексу падчас разгону мітынгаў падчас Майдану. Цього тримали в СІЗО 7 років, що в минулому році був вбитий в Лук'янівці, колишній військовий. Ну, тут не можу сказати, не ведаю. Не настільки заглиблений в цю тему. Ну, в нас, якщо в тобі гроші і зв'язки, навряд ти сядеш. Якщо і сядеш, то швидко вийдеш. На жаль, це факт. Ну так, по той же причині Порошенко не сидить, який має обвинувачення у державній зраді, до речі. Причому тут в Україні така цікава справа, що эту підозру якби оголошують, і там той, кому її оголошують, мусить там з її ознайомитися, і тільки тоді там набывае статус подазронага. І гэта дзіўна так працуе, што азнаёмлівацца з гэтай справай, з гэтай підозрай можна там вельмі доўга. Зразумела, што ёсць пэўныя тэрміны, але гэтыя тэрміны не абмежваюцца там нават, наколькі я разумею, гадамі. Ось, таму, як казаў пан Петроў, што ён мае гэтую самую підозру па там нейкім артыкуле, звязаным з захоўваннем зброі, і цяпер яму нельга набываць зброю. Але чамусьці Порошенко, маючы підозру у дзяржаўнай зрадзе, яму не забаронена займацца палітычнымі справамі і хадзіць у Верховную Раду. Што таксама крыху дзіўна. Але, як пан Ікс заўважыў, калі ёсць грошы і звязкі, то немагчымае магчыма, як там адзін русачок спяваў. Так, ну і давайте до другой навіны, якая там зазначана ў спісе. Гэта тотальнае проста збольшанне дазволаў і краінаў, якія надсылаюць дапамогу краіне, біць сваёй зброяй па цэлях, якія знаходзяцца не на тэрыторыі Украіны. Ось, пачалі там з выдачы гэтых самых дазволаў, здаецца, Швецыя, потым там краіны Балтыі, там Літва, потым гэта ўсё ўжо падхапілі, зразумеўшы тое, што як бы сэнсу-то ў гэтым не мае ніякага. Пачалі даваць дазвол там і Великабританія, і Спалучаныя Штаты досыць гучна пра гэта заявілі, і нават зараз ужо, здаецца, там і Германія сказала, што так, раз тут вам прапановую рэкламу паказаць, але мы для тых, хто глядзіць у прямым эфіры, зробім так, што не будзе у вас рэкламы. Ось. І негледзячы на тое, што яшчэ таурусаў гэтых самых няма, і уласна нямецкіх таурусаў няма, але акрамя таурусаў Германія перадае яшчэ і іншыя заходнія сродкі уражання далёкіх цэляў. Ну, гэта там атакамсы, здаецца, усялякі. Ну, гэта амерыканскія усялякія ракеты, якія стаяць таксама на азброенні ў Германіі. Таму, як бы, імі, уласна, нават карацей кажучы, незалежна, хто дае амерыканскую зброю, амерыканскае вырабніцтва зброю Украіне, усе гэтыя краіны пацвердзілі дазвол выкарыстання гэтай зброі па тэрыторыі уласна Расіі. Гэта з аднаго боку гэта вельмі станоўча, а з іншага боку як бы і так білі па тэрыторыі Расіі. І адна з такіх значных навінаў гэта уражанне гэтай РЛС, ну, прынамсі, расійская абрэвіатура, это РЛС, там радыёлакацыйная сістэма, РЛС, там яшчэ штосьці з-за гарызонтнага там выяўлення.
Я ведаю, таму што у другім сталкеры, які выйдзе ў восені, у другім сталкеры там ёсць РЛС-дуга, якая была тут на тэрыторыі Украіны была ўсталявана, там, здаецца, дзесьці каля Чарнобылю, таму што сталкер пра Чарнобыль. І там таксама з'яўлялася гэта РЛС-дуга. І гэтая РЛС, не памятаю, як яна там называецца, яна знаходзілася у Варонежы. У Воронежы, а до Воронежа, каб вы разумелі, 1800 кіламетраў ад тэрыторыі Украіны. То бишь, крыху смешна выглядае дазвол страляць па тэрыторыі Расіі атакамсамі, прынамсі з тых, што на дадзены момант мае Украіна, гэта там на 150, здаецца, кіламетраў. Пры тым, што украінскія дроны ляцяць ужо на 1800 і уражваюць там гэтыя РЛС у Воронежы. Дарэчы, гэтая РЛС, патлумачу вам крыху, каб вы разумелі, як гэта працуе. Яна загарызонтная. Што азначае загарызонтная? Гэта адна там на момант, прынамсі, распрацоўкі самая прадвінутая была тэхналогія выяўлення цэляў. Яна, скажем так, адсылала сігналы у гэтую, як і не спутнікі нават выкарыстоўвала, а гэтую стратасферу, ці што там, не памятаю дакладней. І там гэтыя сігналы там адлюстроўваліся, і такім чынам можна было выяўляць сігналы ад летучых цэляў, якія знаходзіліся за межамі гарызонту. То бишь, скажем так, калі взяць Землю, яна ж круглая, і карацей, не прямым лучом гэтай самай станцыі, а які там адлюстроўваўся ад гэтай стратасферы, ці там ад чаго, я дакладна не ўнікаў, але гэта вельмі далёка. Уявіце сабе, што гэта як летучая мыш, якая за дапамогаю ультрагуку разумее, дзе там што знаходзіцца. І уявіце, што гэты ультрагук можа там адлюстроўвацца ад пэўных аб'ектаў і заглядаць далей. І такім чынам, пра што гэта можа казаць? Пра тое, што пэўны, калі гэта РЛС-ка сапраўды перастала функцыянаваць там у Воронежы, гэта азначае, што вельмі вялікія магутнасці і магчымасці па выяўленню паветраных цэляў Расія зараз страціла. То бишь, тое, што звычайна робіць гэты РДЛО, так званы, якіх таксама ў Расіі больш звычайна не становіцца чамусьці толькі менш, дзякуючы Збройным сілам Украіны, а ўласна паветранай часціне гэтых самых сіл. І цяпер выяўляць гэтыя самыя цэлі будзе значна складанейша. І гэта вельмі станоўчы момант, улічваючы тое, што бліжэйшым часам, напрыклад, Украіна мае атрымаць F-16. Самалёты, якія, скажем так, з большым узроўнем бяспекі змогуць узлетаць, выконваць свае задачы баявыя. Таму што гэта радыёлакацыйная станцыя загарызонтная не працуе. І яна гэтыя паветраныя цэлі выяўляць будзе не ў стане. Таму там застануцца, конечно, гэтыя РДЛО і гэтак далей, і ўсялякія там стацыянарныя радыёлакацыйныя станцыі, але гэтыя станцыі працуюць, скажем так, у рэжыме непасрэднага, каб было зразумела, папросту, сігнал, які мае прямую лінію ад вытока сігналу да цэлі, якую мае гэты сігнал злавіць. Толькі ў гэтым выпадку гэтыя сістэмы здольныя гэтую цэль распазнаць. А загарызонтная РЛС магла гэта рабіць, не маючы гэтай прямой лініі паміж сабой і паветранай цэллю. Таму
Таму гэта такая сур'ёзная страта, і дзіўна, што, дарэчы, неяк не кажуць пра гэта так вельмі распаўсюджана, але тое, што не кажуць, не азначае, што гэтага няма. Вось, таму всё гэта вельмі добра. Вельмі добра, і зараз, як толькі усялякія там ракеты, так званыя гэтыя усялякія кіраваныя бомбы, якія таксама зараз пачалі прыходзіць, прынамсі ёсць фотаздымкі, дзе замежныя кіраваныя авіябомбы да савецкіх вынішчвачаў ужо там інтэграваныя. Гэта азначае, што нават маючы пэўную колькасць гэтых самых савецкіх яшчэ самалётаў, Украіна ўжо можа выкарыстоўваць пэўную зброю заходнюю з гэтых самалётаў. І зараз яна зможа выкарыстоўваць і не толькі па часова акупаваных тэрыторыях, але і наносіць удары па Расіі, па расійскіх частках, па таму ж Белгараду і іншым там памежным гарадам. І у бяспецы адчуваць сябе усялякія штабныя крысы на тэрыторыі Расіі ўжо не змогуць. І я думаю, літаральна на бліжэйшых тыдзень-другі мы пабачым вынікі гэтага ўсяго і пабачым прэцэдэнты ўжо. Так, вітаю, бачу, Дар'я Кірі з'явілася ў нас у чаце. Ну, давайте почитаем, што там у чаце у нас адбываецца. Так, німчики вже замусили зажимати ракети. Так, а ви вважаєте, вестерни реально не розуміють, що в нас відбувається, чи вони реально, як страуси, ховають голову в пісок? Ну, я не думаю, що там не розуміють, що відбувається, але кожен сприймає те, що відбувається, на нейкім сваім узроўні і на ўзроўні таго, якім чынам ён хоча на гэта рэагаваць. Бо зразумела, што там, калі дзесьці забіваюць людзей, гэта дрэнна. Ну, як бы, гэта разумеюць усе, але якім чынам на гэта рэагаваць, гэта ўжо, як бы, там, свядомасць кожнага асабіста. Бо не ўсе, хто, скажем так, нават падтрымліваюць тое, што забіваць людзей дрэнна, лічаць, што забіваць тых, хто забівае, гэта добра, скажем так. Ось, таму што гэта ўсё роўна забіваць, а забіваць дрэнна. Таму, ну, тут такое, што я перакананы, кожны хоча атрымаць штосьці сваё. У гэтым і пераследуе уласна інтарэсы сваёй дзяржавы, ці там той колькасці людзей, прадстаўніком якой ён з'яўляецца. Так, Воронеж, тоже Украина, это Курск, так не, Воронеж. Воронеж это ж не Украина. Воронеж это ж там. Зараз, ну, я нават зараз Google карты открою и погляжу, где Воронеж. Волгоград, Саратов. А, Воронеж, это нормально там Воронеж. Воронежская, это ж там за Курском. Воронеж. Да нормально Воронеж. Это Россия, Воронеж. Только, мне здаецца, я паблытаў не Воронеж, а нейкі там іншы горад, дзе была гэтая РЛС-ка. І зараз не ўзгадаю. Блин. Здаецца, я памыліўся там за назвай горада, не ў Воронежы гэтая РЛС-ка была. Есть у іншым такім горадзе, але таксама такі. Таму я папутаў з Воронежам, паблытаў, таму што там такі ж калі можна так сказаць, задрыпаны горад. Зараз. Зараз я знайду ўсё ж такі, дзе гэта знаходзіцца. Мабыць, і не знайду. Вікіпедыю тут спрабую па-хуткаму паглядзець. Не знайду. Тут не піша, в якіх гарадах, пішуць толькі назвы.
але не пишут, где она знаходится. Ну и ладно. В любом выпадку у России здесь там далеко. Это все знаходится і ўжо там, напэўна, як бы знаходзіцца, але хутчэй за ўсё не працуе. Так, далей. Ну то у нас вже тоді літаки, скоро ми будемо всіх бомбити. Так, літаки летять, будемо всіх бомбити. Таких станцій ёсць, але там у іх не таксама не бясконцы гэтай як дальнасці гэтага выяўлення, яна там не бясконцая. Ну, зразумела, што там калі уяўляць матэматыку, кут падзення роўны куту адлюстравання. Таму немагчыма там закінуць гэтую самую, умоўна кажучы, закінуць гэты самы сігнал радыёлакацыйны пад такім кутом, каб ён там пакрываў усю планету з адной кропкі. Ну, зразумела ж, немагчыма. Геаметрыя супраць гэтай справы. Ось, таму будаваліся гэтыя станцыі, некалькі іх звычайна такіх адносна памежных з захадам гарадах. Ось там каля Чарнобыля РЛС-дуга стаяла. Ось там ось у Воронежы больш там южныя гэтыя прыкрываць. Перакананы дзесьці там на поўначы таксама маюць быць такія. У межах там Камчаткі, я так мяркую, прынамсі, маюць таксама такія знаходзіцца, бо там піндосы гэтыя злыя. Ну, не ведаю, я не задаваўся пытаннем, дзе яшчэ і колькі іх ёсць, але, скажем так, адна каля адной, і каб яны там пакрывалі адны і тыя ж тэрыторыі, ну, гэта папросту бессэнсоўна. Бо гэта таксама не вельмі танная такая справа будаваць вось гэтыя загарызонтныя РЛС-кі. Так, Дар'я Кіры сёння апазду, ну, нічога страшнага. Так, ну і давайте з гэтай тэмай вычарпана, давайте глядзець далей. Тут выбары ў каардынацыйную раду мне стаяць, але перад выбарамі ў каардынацыйную раду, перад гэтым жартам, хочацца ўзгадаць яшчэ пра Грузію. Пра яе чамусь усе забылі і не вельмі распавядаюць. Але у Грузіі все сумна. Это, напэўна, адзіная сумная навіна ось за гэты тыдзень. Таму што ў Грузіі ўсё ж такі прынялі гэты самы закон пра гэтых інагентаў. Копію расійскага закону. Ось, і нягледзячы на тое, што прэзідэнтка Грузіі наклала вета на гэты закон, але нягледзячы нават і на гэтае вета, і на тыя шматлікія пратэсты, якія там адбываюцца літаральна там не штодня, кіруючая партыя все роўна вырашыла, што гэты закон ім неабходны, і яго прасунулі далей. І па сутнасці не ведаю, як там працуе гэта ўсё ў Грузіі, але бліжэйшым часам гэты закон мае там набыць моц і пачаць працаваць. Чаму гэтая навіна сумная? Гэтая навіна сумная, таму што, дзякуючы гэтаму, Грузія можа перакрэсліць усё тое, да чаго яна ішла шмат гадоў. Нават не адно дзесяцігоддзе. Ну, больш за 10 гэта ўжо не адно дзесяцігоддзе. Таму што папераджалі Грузію і рабілі заявы еўрапарламентары пра тое, што ў выпадку, што калі гэты закон будзе прыняты і прагаласаваны, і будзе прасунуты далей, нягледзячы нават на прэзідэнцкае вета, Грузія можа быць пазбаўлена статуса кандыдата. Як гэта працуе? Каб надаць, напрыклад, статус кандыдата краіне, неабходна згода ўсіх краінаў, членаў Еўрапейскага звязу. І, як мы можам з вами здагадацца, здабыць станоўчы адказ усіх, не большасць, а ўсіх
адзінагалосна ўсіх краінаў еўрапейскага звязу на тое, каб надаць статус кандыдата, гэта вельмі складана. І таму Грузія атрымала, ну, умоўна кажучы, гэта ўсё пад шумок з Украінай. Таму што як бы пытанняў да таго, што Украіна мае атрымаць гэты статус, як бы ні ў каго не выклікала пытанняў пасля 22-го году. Ось. І зараз Грузія можа гэта ўсё перакрэсліць. Чаму перакрэсліць? Таму што для таго, каб пазбавіць статуса кандыдата, дастаткова монабольшасці. То бишь проста прагаласаваць гэтае пытанне і прагаласаваць за гэтае пытанне мае папросту большасць прадстаўнікоў тых краінаў, якія ёсць на дадзены момант у еўрапейскім звязе. Атрымаць проста большасць, гэта зразумела значна прасцей, чым атрымаць згоду ўсіх. Ну і звычайна адмовіць прасцей, чым падтрымаць. І не выключаю, што бліжэйшым часам, калі вось гэты закон там набярэ свае, уступіць, скажем так, у дзею, хутчэй за ўсё Еўрапарламент адрэагуе на гэтае пытанне, і хутчэй за ўсё, прынамсі, гэта выглядала б лагічна, Грузія будзе пазбаўлена статусу краіны-кандыдата, што папросту будзе абрываць усе сувязі Грузіі з яе імкненнем патрапіць у еўрапейскую супольнасць. Што вельмі сумна, таму што выборывала Грузія сабе гэтае права і працягвае выборваць, прынамсі, тыя людзі, якія выходзяць там на пратэсты кожны дзень. Ось. Мабыць, яшчэ штосьці там і атрымаецца зрабіць, ось менавіта праз гэтыя пратэсты. Там неяк там усунуць гэты парламент і гэтак далей. Не ведаю, якія там могуць быць яшчэ там працэдуры, але, мабыць, што-небудзь там можна будзе яшчэ зрабіць, але гэта там вельмі штосьці радыкальнае мае быць. Бо як прэзідэнту можна імпічмент аб'явіць, напрыклад, на падставе там чагосьці. Я мяркую, напэўна, на падставе чагосьці можна і парламент распусціць. І прэзідэнт, я думаю, мае такое права. Ну, паглядзім. Я не... Зноўку ж, калі б я яшчэ вывучаў законы кожнай дзяржавы, пра якую я распавядаю, я б, напэўна, і не распавядаў бы пра гэта ўсё, бо было б чым займацца і быў бы пры справе. Але я не настолькі дасведчаны чалавек, таму папросту сижу, абмяркоўваю і кажу пра тое, што не ва ўсіх накірунках таго, пра што я кажу, я там звыш дасведчаны чалавек. Так. Легли під рашку, і паник слышить, що вони з-під неї і не вставали. Ну, насамрэч, мне дзіўна. Мне дзіўна пра тое, што краіна, якая перажыла напад 2008 году на Грузію і сітуацыю з Абхазіяй, складана казаць пра гэта, але, ну, калі казаць пра тую ж самую Украіну, напрыклад, як усоўваючы аднаго прэзідэнта, потым абіраюць таго, хто быў як яго, прэм'ер-міністрам пры гэтым самым прэзідэнце. Ну, таксама дзіўна выглядае. Ну, як можна было, скажем так, выгнаць Януковіча і потым абраць Парашэнку, які быў, скажем так, правая рука Януковіча, таму што ён кіраваў парламентам у гэты час. Таксама гэта ўсё сумна. Ну, калі там на Беларусь перакладаць, гэта то, што там прыбраць Лукашэнку і прагаласаваць там за умоўную Ермошыну, якая там цэнтральнай выбарчай камісіі кіравала там 30 гадоў. Ну, гэта тое ж самае будзе. Ну, не Лукашенко, тут не Янукович. Ну, а тут як бы не Саакашвілі. Ну, што зрабіць? Хаця, ну, да прэзідэнткі Грузіі пытанняў няма, бо яна там і вета накладае і робіць ўсё, што, скажем так, у яе паўнамоцтвах, але гэтых паўнамоцтваў
у дэмакратычных краінаў звычайна можа ў прэзідэнта і не хапаць, таму гэта і дэмакратыя, што пэўная ўлада абмежаваная. Ну, паглядзім, чым гэта ўсё скончыцца. Сумна насамрэч. Так, єдине, чого б хотів, щоб ми визволили Саакашвілі, в нього вроді наш паспорт. Так, ён же був на вот гэтым, як його, у Верховнай Раді, здаецца, Украіны, ён быў гэтым парламентаром, калі я не памыляюся. Так, завтра піду на работу у футболці від Фанарта 18. Там літаюча тарілка на фоні Антарктиди з німецьким хрестом на борті. Називається I want to believe. Ну, мабуть, і круто. Я, до речі, набув собі шкарпетки ісландські. Ну, там, де міні-похуй ось гэтые. Оранжевые и такие бирюзовые. Причем я думал, что там по одной паре шкарпеток будет, а там по 3 пары шкарпеток. Тому у меня одразу 6 пар шкарпеток мне на 3 годы выставили. Тому шкарпетками я забеспечен. Ось маечку так само новенькую набыл. Такую, без рукавов, каб не спекотно было. Так, ну так Міхала треба витягувати. Ну, я не думаю, що його там насамрэч з Грузії при існуючій парламентській владі, що його там ніяк відпустять. Так, маленький Аліс свій. Мені радує, що я маю можливість працювати сама на себе. Бачу результати своїх зусиль одразу. Ну, калі ти стоматолог, то можа гэта радаваць. Так, ну і давайте ще про Раду не будем, давайте про саміт міру, які, так, рекламу зараз вам приберу, каб ви не глядзелі рекламу. Павінны ж быць нейкія бонусы ад таго, што вы глядзіце ў прямым эфіры. У вас хаця б рекламы не будзе. Ось гэта саміт міру, які там мае адбыцца бліжэйшым часам. Саміт міру, на якім будзе разглядацца толькі адна формула міру. Гэта формула міру Зеленскага. Формула, як мне здаецца, вельмі простая, што Расія мае папросту пайсці там на свае тэрыторыі і вызваліць украінскія тэрыторыі. Ось, прычым гэтая формула не вызнае таго, што Крым, Запорожская вобласць, Донецкая, Луганская вобласці, што яны з'яўляюцца часткай Расіі. Таму тут все проста. І што цікавага адбываецца адносна вось гэтага самага саміту. Было вельмі цікава пабачыць, ці пагадзіцца Кітай наведаць гэты самы саміт. І Кітай, зразумела, на гэты самы саміт вырашыў не наведвацца, таму што па меркаванню кітайскіх прадстаўнікоў не цікава разглядаць адзіную формулу міру. Што з кропкі гледжання Кітаю можна разглядзець было б і там кітайскую формулу міру, якая прадугледжвае там, ну, умоўно кажучы, замарозку канфлікту, быццам все застаецца так, як ёсць, все, адчапіцеся ад Расіі, а Расія адчэпіцца ад вас. Але тое, што Расія ўжо так захапіла, тое ўжо расійскае. Зразумела, што ніводнага украінца, у тым ліку прэзідэнта Украіны, гэтая формула ніякім чынам задавальніць не можа. І нават калі б яна задавальняла прэзідэнта, я сумняваюся, што гэта б задавальняла іншыя прошаркі насельніцтва, таму што столькі людзей загінула, і я не думаю, што прынамсі ваенныя, большасць ваенных, палічылі бы, што ну, загінулі, добра, што толькі столькі нам прыйшлося аддаць Расіі, а не ўсю Украіну. Я не думаю, што так бы адбылося. Ось, і вся гэта барацьба, яна бы працягнулася. З іншага боку, акрамя Кітаю заявілі пра сваю прысутнасць на гэтым саміце Індія.
Індія, чым цікава Індія? Чаму вось Індія раптам вырашыла, што ім патрэбна там прысутнічаць. Так, наколькі я там чуў, бачыў, вывучаў, не самае там вышэйшае прадстаўніцтва Індыі будзе там на гэтым саміце, але такое досыць вагомае прадстаўніцтва там будзе. Таму што Індыя зараз імкнецца стаць той краінай, з якой мае працаваць, так, астатні свет. Таму што Кітай зараз краіна і не на 100% падсанкцыйная, але бліжэйшым часам гэта ўсё можа змяніцца. Таму што санкцыі супраць Кітая могуць быць уведзены літаральна, вось, як кажуць, сёння-заўтра. І таму усялякія вырабніцтвы прынамсі з Кітаю пачынаюць ужо прыбіраць, каб не патрапіць пра санкцыі. Ну, а адкрываць уласна новыя звычайна ў Кітаі ніхто не імкнецца, таму што які сэнс табе там укладаць сродкі ў будаўніцтва свайго вырабніцтва на тэрыторыі Кітаю, калі літаральна праз там месяц-другі, умоўна кажучы, ўсё гэта накрыецца санкцыямі і ніякага прыбытку з гэтага ты не атрымаеш. Але ёсць такі альтэрнатыўны варыянт у той жа часціне свету. Гэта Індыя, дзе таксама можна досыць танна размясціць сваё прадпрыемства, дзе досыць танная рабочая сіла, дзе не вымагаюць пяцідзённы 8-часовы працоўны дзень, што вельмі радуе шматлікіх працадаўцаў. Таму Індыя можа заняць вось гэтую самую кітайскую нішу, дзе большасць вырабніцтваў з Кітая могуць, па-першае, пераносіцца ў Індію, а новыя будуць адкрывацца непасрэдна ў Індыі, а не ў Кітаі. Таму Індыя спрабуе захапіць вось гэтае самае лідарства ў гэтым накірунку на гэтай, скажам так, частцы свету. У Азіі, напрыклад. Бо застаецца, канешне, яшчэ Тайвань, той же самы Пакістан, але Пакістан такі досыць нестабільны. А Індыя, яна такая больш стабільная, таму што, як бы, ну так, і В'етнам яшчэ. У Індыі ўсё ж такі уласнае войска, больш такое стабільнае, няма там усялякіх гэтых талібанаў і кантакту з Афганістанам. Таму Індыя бачыцца больш стабільнай, і насельніцтва ў Індыі больш, і працоўнай сілы ў Індыі больш. Таму і тэрыторыяў, власна, у Індыі больш. Выхад да акіяну, там, все такое. Амаль што ва ўсіх паказчыках Індыя лепш за Пакістан. Так, і не так шмат краінаў, мабыць, як хацелася б, далі ўжо згоду на прысутнасць на гэтым саміце, але нават тое, што тыя краіны, якія ўжо пагадзіліся там накіраваць свае дэлегацыі на гэты саміт, гэта ўжо станоўчы такі ўзрух. Пры гэтым Расія, як альтэрнатыва гэтаму самому саміту міру, вырашыла ў гэты ж самы час правесці там свой БРИКС. Я нават не ведаю, як гэта расшыфроўваецца. Але там нейкія таксама, нейкая, карацей, прарасейская сходка нейкая там намяшаецца. І менавіта цікава паглядзець, куды будуць накіраваныя больш такія прадстаўнікі, калі можна так сказаць, ад гэтых самых азійскіх краінаў, такіх як тая ж Індыя, напрыклад, бо калі там, ну, умоўна кажучы, прэм'ер-міністр паедзе на саміт міру, то зразумела, што там больш высокая пасада толькі ў прэзідэнта Індыі. Я не думаю, што прэзідэнт Індыі паедзе на гэты самы БРИКС. Не думаю, што яму там будзе цікава. Але спроба адцягнуць вось пэўныя краіны, паставіць іх, умоўна кажучы, перад такім выбарам, што для вас больш вагомая расійскі БРИКС, ці вось гэты там празахадны саміт міру кіеўскага рэжыму.
умоўна кажучы. Ось, і будзе цікава паглядзець менавіта якія куды, ну, скажем так, праз прадстаўніцтвы краінаў на тым жа брыксе і на тым жа саміце міру можна будзе паглядзець, якія краіны больш схільныя да падтрымліваць якія краіны ў гэтым канфлікце. Бо гэта, ну, будзе вельмі добры паказчык, бо калі ты больш прадстаўнічых прадстаўнікоў накіруеш не на саміт міру, а на брыкс, зразумела, што тое мерапрыемства для цябе больш вагомае, таму што ты хочаш падтрымаць менавіта тую краіну, якая гэта ўсё арганізоўвае. Ну і ўласна з гэтага можна будзе меркаваць, хто на чыім баку і каго больш плануе ў будучым падтрымліваць. Так, пачытаем каментары на гэтую тэму. Так, нармальна за кітайцам рота закрыў. Ну, яшчэ не закрыў, але бліжэйшым часам все можа там досыць добра закрыць. Да, яшчэ датычна Кітаю, у Кітаю ўсё не так добра, як уласна Кітай можа і распавядаць, таму што эканамічна Кітай зараз стаіць на краю такой прорвы вельмі глыбокай. Таму што, напрыклад, статыстычна за мінулы год насельніцтва Кітаю скарацілася на 850 тысячаў чалавек. Гэта амаль што мільён. Ну, зразумела, што для Кітаю гэта не вельмі, мабыць, і адчувальна, але гэта шмат, таму што, па-першае, няма прыросту насельніцтва, і насельніцтва старэе. Ось, і гэта уплывае на эканоміку яшчэ і тым чынам, што, скажем так, больш дарослае насельніцтва, яно менш удзельнічае ў эканоміцы, скажем так. Бо, ну, як пенсіянеры удзельнічаюць у эканоміцы? Яны папросту атрымліваюць пенсію. Ось, і гэтая пенсія не вельмі вялікая, яны нічога не вырабляюць, яны не вырабляюць ніякіх прадуктаў, і пад прадуктамі я маю на ўвазе, там, мабыць, паслугі ці там яшчэ што-небудзь, там фактычна пэўную прадукцыю, і яны не ёсць рухавікамі гэтай самай эканомікі. У той час, як больш маладое насельніцтва і краіны з больш маладым насельніцтвам, яны могуць развівацца значна хутчэй, папросту таму, што маладыя людзі, яны, па-першае, займаюцца уласна вырабніцтвам, то бишь працуюць дзесьці на якой-небудзь там вытворчасці, на якім-небудзь прадпрыемстве, надаюць пэўныя паслугі, і праз гэта яны удзельнічаюць у эканоміцы, яны ствараюць ВВП, чаго не робяць пенсіянеры. Плюс маладыя людзі там спажываюць больш тавараў, бо там штосьці змяняюць, яны там, напрыклад, сачаць за модай, і яны там мяняюць там, напрыклад, тыя ж самыя красоўкі там 2-3 разы на год. Не ўсе ж такія, як я, старыя, што я набыў красоўкі ўжо там другі год я ў іх хожу. Гэта вам як прыклад пра старых людзей, наколькі старыя людзі удзельнічаюць у эканоміцы. Ось, таму у Кітаі ўсё вельмі дрэнна. Плюс санкцыі пачалі працаваць, плюс шматлікія рынкі еўрапейскія і заходнія пачалі для Кітаю закрывацца, і ўсё там вельмі дрэнна у Кітаі. Таму Кітай зараз пакуль што трымаць гэты самы шпагат, у якім Кітай зараз сядзіць, і адной нагой трымаецца за Расею, другой нагой там спрабуе там дзесьці стаяць на нейкіх прыступках захаду першых, таму так, бясконца гэта працягвацца не зможа. Рана ці позна гэта ўсё абарвецца. Так. В Індыі хрысціян і мусульман перасяляюць місцевых. Да рэчы, не ведаю, там, здаецца, буддізм больш такі, наколькі, прынамсі, па кіно індыйскім можна глядзець, больш распаўсюджаны. Так і це то його можна подштовхати до війни. Щоб відволікати населення. Комуністичний Китай – це дуже небезпечно для всіх. Ну, то, що Китай, власне, там які воєнні конфлікти почне
умешвацца сумневна, нягледзячы на тое, што там пра Тайвань кажуць, што все літаральна там сёння-заўтра і мы там захопім Тайвань. Зразумела, для Кітаю не праблема будзе захапіць Тайвань, але улічваючы тое, як паказвае сябе, скажем так, кітайская тая ж самая, яна ж раўно, скажем так, савецкая тэхніка і зразкі зброі, Кітай мусіць уявіць, што не вельмі гэта ўсё эфектыўна на фоне тых жа заходніх аналагаў. Бо тыя ж танкі, напрыклад, ну, майже усе кітайскія танкі гэта прататыпы савецкіх танкаў. Ось, якія не вельмі добра сябе зарэкамендавалі на фоне канфлікту ва ўкраіне. Ну, зразумела, што людскі рэсурс у Кітаю вельмі вялікі, там, ну, умоўна кажучы, гэты Тайвань там шапкамі могуць закідаць. Ось, але каб закідаць шапкамі Тайвань, трэба яшчэ падысці на адлегласць кітка шапкі. Таму тут таксама такое. Тихо-тихо, не треба про старих людей, то в мене вже в помиральну яму треба. Ну, не ведаю. Мені ось скоро хутка ўжо 40. Таму я ўжо ввогуле стары. А саме найменша народжувальнасць і Південнай Кореі. Ну, там яны дзесь там на адным узроўні, што ў Кітаі, што у Паўдзеннай Кареі. Там не вельмі людзі імкнуцца народжваць дзяцей. Таму што ўсё вельмі нестабільна. А навіщо всі ці речі, це слабкість, речі створені для того, щоб служити нам, а не ми їм, щоб служили. Ну, мабуть, і так, але мені чомусь, коли у мене є телефон, ну, ось у мене, наприклад, телефон, ну, мені він задовольняє. І коли вийде, а ён ужо выйшаў нават, то есть гэты новы телефон ось гэтага ж кітайскага вырабніцтва. Ось, напрыклад, ісці і набываць новы телефон, таму што ён папросту навей, больш новы, чым гэты, у мяне, напрыклад, няма жадання. Як жаданне ёсць у тых, у каго 14 iPhone, калі выходзіць 15, яны гатовы там трое сотняў стаяць у чэргі, каб набыць гэты 15 iPhone і быць першым. Ну, я не лічу гэта нармальным спажывецкім стаўленнем да рэчэй. Таму вось так. Я буду хадзіць з гэтым тэлефонам, або пакуль ён там не разаб'ецца, або пакуль не разаб'ецца экран, а замяніць экран гэта літаральна палова вартасці тэлефона. Ну і зразумела, што я не буду мяняць экран, я просто набуду новы тэлефон. Ось таму, як бы, ось такое мне стаўленне да рэчэй. Так, які там штат є? Мусульмане, хрысціяне, буддысты, джаі, крышнаіты. Ну, там у Індіі там шмат усялякіх. Так. 40, по даним ООН, це ще молода людина. Ну, я б не давяраў гэтым самым ООНовцам, потому што, ну, так, у пэўных накірунках яны, мабыць, робяць штосьці добрае, але у некаторых накірунках яны застаюцца арганізацыяй, якая выказвае занепакоенасць. Ось, дарэчы, мне таксама тэлефон гэты з гідраплёнкай, таму што на гэты самы тэлефон знайсці шкло захісное, ну, складана, там што, па-першае, гэта кітайскі тэлефон, для таго ж ён такі моцна, на яго нават чахол, ну, не павінен быць, ну, няма чахол, таму што ён сам як чахол, тут металёвыя, тут скураныя гэтыя штукі. Ён досыць, ну, я яго браў, таму што, па-першае, у яго моцная батарэя, ён да паўгадзіны можа ляжаць на глыбіні 1,5 метры. Ось. Таму ось так. Адзінае, што як бы ось мяне там
падрапалася гэта шкло, якое было ад пачатку, яно там падрапалася, мне яго трэба было замяніць. І знайсці шкло захісное менавіта на гэты тэлефон не было магчымасці, а гэтую плёнку яе там вырезаюць. Яна такая прикольная, яна нават калі пацарапалася, ўсё роўна потым там гэта ўсё неяк там нанотэхналогіі, карацей. Зажывае. Зажывае, як на сабаке. Так, пан Ікс сцвярджае, што ён жыве ўсё яшчэ ў каменным вецы. Але не ў каменным вецы жывуць беларусы, якія на гэтым тыдні галасавалі на мінулым тыдні. Галасавалі ў каардынацыйную раду, і гэта апошні такі пункт нашай сённяшняй размовы. Ой, гадзіну 10 ужо амаль што размаўляем. Ніхуя сабе. І так, што мы маем? Што ж мы маем у выніку гэтай хуйні, якую назвалі выбары ў каардынацыйную раду? І ўсё мы маем значна горш, чым што гэта за тэлефон? Гэта дугі V30. V30, я хацеў V30T, здаецца, там, але не было V30T, я ўзяў просто дугі V30. Ну, гэта ну, не жаночы тэлефон. Ён, ну, грам 300 ён важыць. Ён досыць такі важкі. У мяне нават быў гэты магнітик тут, ну, каб у машыне вешаць, і ён не вытрымліваў папросту гэты магнітик, таму я ададраў гэтую штуку і такое. Ён у мяне ўжо амаль што год, нават больш за год. І ўсё, што я змяніў, пакуль што гэта, ну, гэта захісное скло. Так, да выбару каардынацыйную раду. Все там вельмі смешна, нават яшчэ больш смешна, чым было. Вітаю пана Романа, не мог просто. Пан Роман, людына, чалавек з Крыму да нас зайшоў, нават з Крыму заходзіць. Што не можа не радаваць. Ось, а каардынацыйная рада, выбары ў каардынацыйную рады сталі яшчэ больш смешнымі нават, чым я сабе ўяўляў. В прынцыпе, я такі меркаваў, што ну, плюс-мінус настолькі смешным будзе, але ну не настолькі прям смешным. Ось, і не гледзячы на тое, што нейкія там аналітыкі казалі, што хутчэй за ўсё нават 10 тысячаў не прагаласуе, нават у гэтых сваіх заявах яны памыляліся, таму што не прагаласавала нават і 7 тысячаў. Я там скриншотик дзесьці ў сябе захаваў, на жаль, не паспеў я дадаць, таму што там іншымі справамі займаўся. Усяго прагаласавала 6700 з нечым чалавек, што просто пиздец як мала. Таму што некаторыя нават эксперты казалі, што каб стаць больш легітымнымі, кожны з кандыдатаў, ну, з тых людзей, якія ёсць там у спісах гэтых, калі б яны сабралі папросту па 100 подпісаў сярод сваіх знаёмых беларусаў на свой бок, нават тады яны былі б больш легітымнымі, ну, умоўна кажучы, легітымнымі, таму што що так нелегітымны, що так нелегітымны. Ось, таму што на 250 чалавек у спісах, якія балатаваліся ў каардынацыйную раду, 6700 там з нечым галасоў. Гэта палічыце самі. Паколькі там галасоў, 250, гэта 4 галасы з 1000, 6 по 4 гэта гэта 24. Так, 24. І 700 на 4, гэта, ну, хай 2. 26. Каля 26 галасоў на кожнага. 26. Ну, гэта літаральна там, калі ты 30 знаёмых сваіх беларусаў можаш сабраць подпісы, ты больш легітымны, чым любы прадстаўнік каардынацыйнай рады. Ось, таму што там у сярэднім прагаласавала менавіта столькі за аднаго балатуючага кандыдата. Ось, перамог, як не дзіўна, Павел Латушка, ягоны там блог, як ён там называецца.
Рух за свабоду. Ось, і набраў ён 2358 галасоў. Для параўнання я хочу вам сказаць, што у Тэлеграме на Павла Латушку падпісана амаль што 7000 чалавек. Прагаласавалі толькі 2300. Гэта я не беру у разлік яшчэ тых, хто прагаласаваў, мог прагаласаваць за Латушку. Што там у яго адбываецца ў іншых сацыяльных сетках, такіх як Facebook, напрыклад, такіх як там Twitter, калі ён там ёсць, а я перакананы, што ёсць там Instagram, там які-небудзь. Я перакананы, там паўсюль гэтай Латушка існуе. Ось. І ўсё гэта, нават гэтыя 2300, усяго 35% складаюць ад той колькасці, за якую ён мог атрымаць. Таму, так, монабольшасці, як у Арахамі, ні ў каго ў каардынацыйнай радзе не атрымалася набраць. На другім месцы там 15%, там блок Прокоп'ева Ягорова, ну, там смецце усялякае. Ось адзінае, што мяне радуе, што гэтая, калі можна так сказаць, праціханаўская краіна для жыцця, гэта рух, скажем так, які стварыў сам Ціханаўскі яшчэ ў свой час. Ну, ён правильно называўся, толькі называўся не краіна для жыцця, называўся ён страна для жизни. Ось, зноўку вам рекламу тут прыберу. Называўся ён страна для жизни. Так вось, гэты самы блок страна для жизни набраў 61 голас. Ось, што складае, зараз скажу, колькі гэта, 61 голас, гэта 0,91% ад прагаласаваўшых. Ну, насамрэч, все гэтыя лічбы, гэта ўсё настолькі смешнае, таму што, як сказаў адзін аналітык, беларускі, але чамусьці па-расейску ён выступае, быў ягоны выступ апублікаваны нават на Белсаце, але такія у буйныя прагляды ён не залецеў, зразумела чаму. Ось, і там гэты аналітык казаў, што, мабыць, пара беларускай так званай апазіцыі пачаць глядзець у твар рэальнасці, таму што ездзіць па Еўропах і распавядаць пра шматлікія сотні тысячаў беларусаў, якія літаральна сёння-заўтра гатовыя адстойваць праеўрапейскія інтарэсы сваёй краіны, насамрэч не існуюць. Просто нема. То ж Ціханаўская тая, якая там ездзіць па гэтых Еўропах і кажа, што вось нас там беларусаў, якія там праеўрапейскія, гатовыя там і то, і сё, і там сотні тысяч, і там мільёны, мільярдаў, 6728. Колькі там. Вось гэта тая лічба беларусаў, на якіх, скажем так, можа разлічваць Ціханаўская у выпадку чагосьці. Пры тым, што, уласна, яна рэкламавала гэтыя выбары на усіх сваіх гэтых платформах, пачынаючы там ад сялякіх белсатаў, свабод і гэтак далей, і менш буйных блогераў, якія там фармальна незалежныя, але так прасоўваюць тую павестку, якую навязвае менавіта кабінет Ціханаўскай. І ўсё, на што яны сталі здатныя, гэта 6700. Ну, каб параўнаць, у мінулым годзе, не ў мінулым, а возьмем той кавалак з часу выбараў да часу наступу нового году у 2020, то бишь это 4 месяцы. 4 з паловай. 4 з паловай месяцы апошніх 20-го году з Беларусі выехала тадам каля 250 тысячаў чалавек, пазбягаючы магчымых рэпрэсіяў. Афіцыйныя дадзеныя. Это толькі ў 21-м. До 21-х, з 20-х, з выбору до 250 тысячаў.
А потым яшчэ за 2 гады да поўнамаштабнага выехала яшчэ больш. Там ледзь не на мільён увогуле скарацілася насельніцтва Беларусі за рахунак беларусаў, якія з'ехалі. І гэта так, ну, сур'ёзна адчувалася гэтая, скажем так, дэмаграфічная страта. Ось, і вось з гэтых людзей, якія выехалі, 6700. Все, что на што сталася здольная беларуская апазіцыя, так званая, гэта 6700. Лічба тыдня, як ёсць, раней былі там у навінах лічба дня, і там якая-небудзь была лічба, там колькі там расійскіх танкаў было забіта, падбіта, там лічба дня 52. Ось, і лічба тыдня, я б нават сказаў, лічба пяцілеткі, што вельмі зручна для Ціханаўскай пяцілеткамі мерыць. Яна ўжо ж прызвычайная пяцілеткамі. Лічба пяцілеткі 6728. Гэта колькасць прагаласаваўшых на выбарах у каардынацыйную раду, якую яна так прасоўвала. Ось. Ну і, канешне ж, адразу пачаліся всялякія выпраўдоўванні, што ось гэта там, канешне, все класна, і гэта першая толькі спроба была, аказваецца, беларусаў неяк дэмакратычна штосьці там абраць. А ў 2020 годзе, напэўна, гэтая ж самая каардынацыйная рада абіралася ўвогуле недэмакратычна. На погляд Ціханаўскай, наколькі я разумею. Ці папросту памяць акварыумнай рыбкі не дазваляе Ціханаўскай пра гэта памятаць. Як яна не дазваляе Ціханаўскай памятаць пра тое, што мудры Пуцін, аказваецца, насамрэч, з ейных жа словаў, і мудрая Масква існуе таксама са словаў той же самай Ціханаўскай. І тая ж самая Ціханаўская працягвае насіцца па Еўропах і всялякіх там найвышэйшых еўрапейскіх кабінетах з папачкай, з фотаздымкам Ціханаўскага, яе мужа, які быццам бы сядзіць у Беларусі, але сядзіць, як я люблю казаць, не па тым папросту артыкуле, які лічыў, што русский мир, он гораздо шире, чем границы Российской Федерации. І казаў ён гэта пасля наведвання Крыму, які ён наведваў у незаконны па законах Украіны спосаб. Ось. І ўсё, на што гэтая палітык, калі можна так сказаць, здатная, гэта 6728. Ось, калі захочаце патроліць Ціханаўскую, просто трэба сказаць 6728. Ось, і будзе смешна. Так, давайте почитаем, что вы там пишете. Так, дивились ваши кругляшки. Классно, что дивились кругляшки. А гэта ўсё раней гэта ўсё было на ўзроўні Патрэёну. І гэтыя думкі я записываў на Патрэён, але зараз на Патрэёне у мяне нікаго нема. Никого нема на Патрэёне, вы чуете мяне? І таму гэтыя кругляшкі даводзіцца записывать, так сказать, у агульны доступ. Звычайна гэта была прерогатыва адной жанчыны з Патрэёну. Ось. І гэта можа стаць зноўку прерогатывай адной жанчыны, ці аднаго мужчыны, ці двух мужчынаў, ці адной жанчыны і аднаго мужчыны, любой колькасці патрыёнаў, якія падпішуцца на Патрэён, спасылка на які унізе будзе. І ёсць нават зараз у апісанні пад гэтым відэа. Ось, подписывайтеся, і уласна для вас я буду записывать такія ось кружкі з навінамі, пра якія я мушу распавядаць на нядзельных стрімах. Так... У мене в сумці термокружка, для цього теж тяжка і залізна. Так, а хто наразі самий легітимний з опозиції? А нема легітимних. Ну, тому що, якби, знову ж, кого лічить легітимним? Легітимної опозиції, ці що? Ну, опозиція – це любая сила, яка супротистоїть існуючій владі.
То бишь, па сутнасці, любы палітык беларускі, хто не падтрымлівае Лукашэнку, ён апазіцыя. Што укладаецца ў гэты тэрмін легітымнасці, ну, як бы, тут, як бы, не легітымнае пытанне, скажем так, бо, скажем так, калі Белсат называе Ціхановскую законна абраным прэзідэнтам, у мяне ўзнікаюць пытанні да легітымнасці гэтага прэзідэнта, таму што Канстытуцыя не прадугледжана тое, што прэзідэнт абіраецца праз платформу «Голас», заснаваную там нейкімі прыхільнікамі Ціхановскай. Ну, няма гэтага ў Канстытуцыі Беларусі. Таму сведчыць пра тое, хто з'яўляецца прэзідэнтам Беларусі, па Канстытуцыі Беларусі мусіць Цэнтральная выбарчая камісія. А па дадзеных Цэнтральнай выбарчай камісіі перамог Лукашенка. А калі перамог не Лукашенка, а Ціхановская ўсё ж такі лічыць, што перамог не Лукашенка, гэта азначае, што выбары былі сфальсіфікаваныя. Калі выбары былі сфальсіфікаваныя, гэта азначае, што выбары не адбыліся. Калі выбары не адбыліся, як можа быць законна абраны прэзідэнт? Гэта пытанне можна задаць любому журналісту Белсата, якога вы сустрэнеце, і калі ён скажа, што гэта ўсё хуйня, можете даць яму ўебала. А калі ён пачне лезці і біць ебала вам, можете напісаць мне ў Тэлеграм. Я, наколькі гэта магчыма, хутка пад'еду па вашых геададзеных і абараню ваше ебала ад прадстаўнікоў Белсату. І нават можна будзе зрабіць некалькі набітых ебальнікаў белсатаўцаў больш нават. Я з задавальненнем прыму гэтым удзел. Ось, таму пытанне пра легітымізацыю сярод апазіцыі, ну, такое спрэчнае, бо кожны там можа прыцягнуць за вушы. Я сутыкаўся нават з тым, што легітымнымі лічылі там нейкі там сход, ну, не сход, а гэта, як ён там... Ну, карацей, гэта ж парламенты, яны ж маюць пэўныя нумары парадкавыя, і там 5-й сход парламенту, ці там які, там, я не памятаю. Сустракаў людзей, які нават гэтых людзей лічылі легітымнай уладай, што быццам бы там, ось, калі яны там імпічмент гэтаму Лукашэнку аб'яўлялі, калі ён там перад гэтым, як ён, перад рэферэндумам 95-го году там штосьці там праводзіў у парламенце і там збіваў тых, хто абвяшчалі галадоўку супраць гэтага рэферэндуму, і што быццам бы вось гэтае скліканне парламенту, яно там легітымнае зараз, таму што ўсё, што пасля, быццам бы нелегітымнае. І, карацей, за вушы можна прыцягнуць там легітымнасць там караля Вітаўта, блядь, які там быў падчас Вялікага княства Літоўскага. І ягоных там продкаў якіх-небудзь там прыцягнуць. Але, ну, як бы такая адносная легітымнасць насамрэч. Ось, таму канкрэтызуйце пытанне наконт легітымнасці, але штосьці мне падказвае, што я адказаў на вашу зацікаўленасць наконт легітымнасці. Так, яка взагалі кількасць беларусаў за кардонам? Іх там багата. Ну, усяго беларусаў, здаецца, калі там былі нейкія перапісы, каля па ўсім свеце. Не факт, што гэтыя беларусы маюць беларускія пашпарты. Каля 12 мільёнаў. Не вельмі нас. Як Масква. Адна. Ось, у Беларусі было амаль што 10, зараз ужо менш за 9. Ось, па-першае, гэта выехалі, па-другое, гэта станоўчай дэмаграфіі ў Беларусі няма ўжо даўно. Таму вось так. 2 Кіевамі можна Беларусь раз'ебаць. Ну, па колькасці. Так. Направду, це все досить сумно щодо цієї ради, да? Чому сумно? Гэта рада гэта нішто. Таму што нават сама гэтая рада, яна не ведае, якое месца ў палітычнай іерархіі яна мусіць займаць і якой справай займацца. Ці гэта парламент у выгнанні, ці гэта там папросту нейкі там кансультатыўны орган, ці гэта там нейкі заканадаўчы орган, які там мусіць падпарадкоўваць все астатнія там быццам бы гэтыя самыя
накірункі дзейнасці палітычнай, ніхто не ведае, таму што гэта нікім не прапісана, нікім не усталявана. І як гэта ўсё мусіць быць прапісана і усталявана, немагчыма дазнацца, таму што дзеля гэтага трэба нейкія пра запытанку ў тэлеграме ты гэтага не зробіш. Таму все гэта хуйня, такая откровенная хуйня, якая як я і казаў, што выбары ў нікуды. Выбары ў нікуды, і там грызня за ўладу нідзе. Таму што якая ўлада, які ўплыў, на што ўплыў, якія паўнамоцтвы, нічога няма ў гэтай рады. Акрамя там назвы і вось гэтай 6728. Ой, смешна. Таму мне, напрыклад, не сумна, мне смешна. Адзінае, што мне радуе ў гэтай колькасці, што, аказваецца, я недаацэньваў беларусаў. Аказваецца, беларусы не так шмат долбаёбаў сярод беларусаў, таму што усяго-то долбаёбаў атрымліваецца 6728, лічба пяцілеткі. Таму, власна, мяне гэтая колькасць радуе. Повсюди там Латушка наследив. Латушка таксама прысядзе, поверьте мне, Латушка прысядзе, як толькі там у Беларусі штосьці пачнецца. Ён не будзе кіраваць нічым у Беларусі. Прынамсі, я зраблю ўсё магчымае, каб беларусы не паўтарылі памылку украінцаў, якія пасля зняцця аднаго дыктатара абралі умоўна іншага. Бо Латушка працаваў на Лукашэнку там з 95-го году, калі я не памыляюся. І вырашыў, скажем так, змяніць лагер толькі ў 20-м, калі штосьці пачало не задавальняць. Таму што, напэўна, захацелася больш улады. Але так сабе паказчык. Я перакананы, да гэтага не дойдзе. Але калі дойдзе, все вырашаецца, будзе вырашацца за дапамогай грубай сілы. Чамусьці мне падаецца, што менавіта так яно і будзе адбывацца. Так, а на ней багата років. Так, дай спочатку. Я підписана на канал бельгійської майстрині, яка робить ляльки, і оказалось, що вона білоруска. Я на ній багато років дивилась, вона веде канал англійською і випадково сказала, що саме з Білорусі, і нічого про Білорусь не постить, ніде взагалі. Чоловік живе своє життя, навіщо йому зв'язувати себе з Білорусю? А зараз так і ввогуле, наприклад. Я, наприклад, не мог, будучи білорусом, знаходячись в Україні, маючи навіть уже там певні терміни по контракті у Збройних силах України, я не мог отримати, наприклад, латвійську візу. Литовську візу, як потрапити в Європу. Ось. Просто тому, що білорус. Тому... І зараз сподіваюся, що коли я отримаю українські документи, я все-таки зможу потрапити в Європу там, по неких, скажімо так, своїх реабілітаційних справах і так само по справах, мабуть, яких-небудь волонтерських. Ось. Бо в українські документи, хоч за все, буде простіше отримати європейську візу. Так, вона ж в Бельгії, яка і Білорусь. Наших так теж вистачає. Ось вам, по сутності, і адказ. Так, ось там поміж собою пішли розмовляти. Так, Варшавський ТЦК. Я вже давно зрозумів, що з тихановцями і білсатовцями не варто сперечатись, бо у них своя альтернативна реальність. Хоч все так і є, але... Як показала практика, до речі, навіть коли ти лічиш, що ти там познайомився з нормальним чоловіком, який працює на Білсаті, і ти, здається, там які ідеї, і він просовує не такі, як там більшість. Але насамрэч Білсат застається Білсатом у будь-якому випадку. Навіть не глядячи на той, яких думок відносно
той же Ціхановскай гэты самы прадстаўнік Белсату прытрымліваецца. Таму все гэта як бы скажем так, немагчыма пахнуць Шанелем нумер 5, калі ты вылез з памыйкі. Калі вы зразумелі метафору. Так, це як на початку 20-го століття визнавали багато легітимних тих, хто втік з СССР. Ну, а узгадайте, як там за корону гэтую Російської імперії змагалися у Парижі, колькі там було гэтых лже-Дмитріїв, там, і кого там, і кожны там лічыў, што ён там прадстаўнік Расійскай імперіі, які мае там успадкаваць гэтую самую імперію, таму што ён там мае нейкія карані. А ў выніку-то за дапамогай грубай сілы групка камуністаў взяла краіну пад кантроль. Прыкладна гэтак жа ж будзе адбывацца, я мушу меркаваць, у Беларусі. Калі не усялякія гэтыя тыхановскія латушкі там і гэтак далей, якія там дзесьці за мяжой будуць спрабаваць штосьці вырашаць, а нават калі і не за мяжой уже захочуць штосьці павырашаць, наўрад ці фізічная сіла будзе на іх баку. Нават не так, не фізічная сіла, а фізічная перавага будзе на іх баку. Таму я лічу, што ўсё ж такі будзе адбывацца так, як мне гэта бачыцца. Ну і прынамсі для таго, каб рабіць так, як мне гэта бачыцца, я буду прыкладаць уласна высілкі. А там, я не думаю, што там так шмат ёсць жадаючых прыкладаць высілкі менавіта ў гэтым накірунку. Так, ну, пані Тамашевичу, мені здається, що вибрати ідіота після диктатора – це нормальний перехідний період. Я знайомим білорусам кажу, що якщо вдасться позбутися Лукашенка, то нехай готуються до ще 10 років переходного періоду. Ну, улічуючи помилки сусідів, я супраць гэтага пераходнага перыяду, бо я хутчэй згодны да пераходнага перыяду менавіта дзеля таго, каб у гэты самы перыяд сфармаваліся нейкія, скажем так, палітычныя плыні і тыя палітычныя, скажем так, партыі, накірункі, якія не маглі фармавацца, ну, як гэта, забыўся беларускае слово. Естественным шляхом, карацей кажучы. Ну, ось, ну, попросту праз палітычную дзейнасць. Бо у Беларусі, ну, немагчыма было, каб ось такім шляхом штосьці адбывалася, бо ўсё было падпарадкавана і немагчыма было патрапіць у палітычнае жыццё краіны, калі ты не быў там апасерадкаваны з кіруючымі асобамі і з накірункам, які прасоўвае менавіта кіруючая ўлада. Вось. Але калі з'явіцца іншы чалавек у кіраўніцтве, зменіцца гэтая сістэма, і літаральна там за 4-5 гадоў, я ўпэўнены, з'явяцца і новыя палітычныя накірункі. Папросту будзе дастаткова, каб, скажем так, іх не душылі. Так як Лукашенка душыць усе незалежныя партыі, ЗМІ і гэтак далей. Ось, і мяркую, гэта мае развіцца. Але, зноўку, для таго, каб гэта развівалася, трэба, каб ось гэты самы новы чалавек пасля Лукашэнкі быў такі не такой, не лукашэнкаўскай прыхільнасці. Ось, бо я не бачу, напрыклад, зараз тых людзей, якія маглі быць ось гэтымі самымі кіраўнікамі дзяржавы, якім бы можна было давяраць. Ну, мабыць, яны і ёсць. Прынамсі, у мяне ў галаве ёсць адзін чалавек, які, прынамсі, я магу сказаць, што ён не зраднік, ён не там будзе прасоўваць нейкія расійскія інтарэсы. Ось, так, у яго ёсць свае, кажуць, вады, свае гэтыя схільнасці, ось, але на пасадзе прэзідэнта на пераходны перыяд чаму не? Я б нават у ягонай перадвыбарчай камандзе паўдзельнічаў у якасці там ахоўніка якога-небудзь. Я б яго ездзіў бы і, ну, не то, што там за бясплатна, але там за мінімальную цану я б яго ахоўваў, улічваючы, што
досвід, вопит карыстання зброї і всього остатнього має місце бути, я думаю, я був би там корисним чоловіком. Ось, цей чоловік зараз сидить. Ось у Білорусі. Ось, гэта Павел Северинец. У свой час мы з ім сутыкаліся, ён быў кіраўніком Маладога фронту. Ось, я ў свой час там таксама быў у кіраўніцтве Маладога фронту. Таму гэтага чалавека я ведаю і перакананы, што гэты чалавек ведае і памятае яшчэ мяне. Зноўку прыберу рекламу для тых двух гледачоў, якія працягваюць перамагаць, ну, яшчэ не скажу, што сон, але вось гэтую нудзяціну, якую я тут апошнімі хвілінамі пачаў несці. Так, ну і бачу, што пытанняў няма, што, в прынцыпе, норму, лічучы, што мы ўжо гадзіну 40 амаль што ў эфіры, і так неяк зацягнулася. Ось, мабыць, зраблю ўсё ж такі сярод тыдня там што-небудзь рабіць, каб неяк так разгрузіць недельный вечер. Але чаму не? На фоне там поставили себе, уключили ютубчик, и все, я там, хай там балаболить, а вы там своими справами можете займаться. Ось, ну і лічу, што нема пытання, будем тады развітвацца. Напэўна, не ведаю, наступны стрым буду я ў Киеве, або там мне там хочуць яшчэ падлічыць крыху. Ось, ці буду там лічыцца ў іншым месцы. Але ў любым выпадку у эфір я выйду. Зноўку ж там буду спрабаваць на некалькі платформаў гэта ўсё запульваць. Зараз просто не атрымалася, таму што я набываў новы гэты, як ён, не Вінчестер. Толькі не пісталет, а гэты у кампутер. Бо стары пасыпаўся і пачаў перазагружацца кампутер. Я прыйшоў да высновку, што гэта SSD-шка ўжо там дыхае на ладан, таму набыў новую, прыйшлося пераўсталёўваць гэты Windows, усталёўваеш, гэта все праграмы трэба пераўсталёўваць. І усялякія наладкі там трэба пераўсталёўваць, і таму не ўсё адразу атрымалася зрабіць. Ось таму, ось так, але з часам все наладзіцца. Так, і дзякуй за тое, што стваралі актыўнасць, дзякуй за тое, што патрацілі там гэты час на мяне. Ось, пашырайце гэтае відэа, націскайце падабайкі, пішыце каментары пасля таго, як гэта відэа выйдзе як відэа, не як трансляцыя. Ось, распаўсюджвайце, падпісвайце на гэты канал сваіх знаёмых, родзічаў, дзяцей, там і каго толькі там ведаеце? Не, выбачце, тэлефануюць за гэтай самай з лекарні. Я не магу адказаць, таму што эфір. Ось, заканчиваем уже будем. Таму падабайкі, каментары, што там яшчэ? Рэпосты, падпіскі. Усё вітаецца. Дарэчы, калі вы падпішыцеся падчас эфіру, ось тут такая сабака. Сабака мусіць з'явіцца, і там будзе напісана, што вы падпісаліся. Хто не верыць, можа падпісацца. І тады гэта ўсё будзе бачна. Чосьці там з відэапатокам не піша. Ладно. Добра, будзем заканчваць. Дзякуй яшчэ раз. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь.